Біблія для маленькіх. Стары запавет. Рахаў і выведнікі. Пасля смерці Майсея Ісус Навін стаў кіраўніком народу Ізраіля. Праз 40 гадоў Господ ізноў прывёў іх да абяцанай зямлі, да гораду Ерыхон. Гэты горад абаранялі высокія муры. Але двое выведнікаў знайшлі спосаб патрапіць у Ерыхон. Яны схаваліся на гарышчы ў доме жанчыны, якую звалі Рахаў. Валадар Ерыхону загадаў сваім жаўнерам знайсці і арыштаваць гэтых людзей. Калі жаўнеры прыйшлі да Рахаў, яна сказала: «Выведнікі толькі што пайшлі. Калі вы паспяшаецеся, то яшчэ зможаце іх схапіць». І жаўнеры пабеглі шукаць ізраільцяну. «Дзякуем табе за дапамогу», — сказалі да Рахаў выведнікі. «Калі мы вернемся, то абяцаем, што выратуем цябе і тваю сям'ю».